Балоцкая базовая школа Кобрынскага района – один з першых адрасоў, куды прыехалі зводны профілактычны атрад. Міліцыя, МНС, следчы камітэт, ДАІ і таварыства выратавання на водах. Упершыню республиканская акция объединяла разные службы и ведомства. Сегодняшнее мероприятие, конечно, очень полезно тем, что каждый ребенок уже, я думаю, сегодня унес с собой какой-то багаж знаний, каких-то практических навыков, чтобы не растеряться в той или иной жизненной ситуации. Школьникам таксама показали документальные мультипликацыйныя фильмы, якія бліжэй знаёмяць з работай праваахоўных служб. А падчас віктарыны хлопчыкі і дзяўчынкі ўжо самі дэманстравалі, як добра ведаюць правила бяспекі. И, конечно, никто не застаўся без подарунка. Дети знают меры безопасности, и сегодня очень важно, что именно в этот день в каждом регионе Брестской области проводятся такие мероприятия. Сегодня мы открыто говорим о безопасности. Наши партнеры рассказывают о мерах безопасности, о тех, наверное, нестандартных подходах. От теории до практики супрацоўнікі МНС продемонстрировали тэхнічныя магчымасці службы и уласнае выратавальнае майстэрства. А гэта ўжо магчымасці ўмення супрацоўнікаў следчага камітэта. У чамадане прафесійны набор следчага. Аперацыйная крыміналістычная лабараторыя дазваляе па некалькі дзён працаваць у поле. Ну а самае яркае ўражанне у хлопчыкаў і дзяўчынак – азнаёмства са службовым сабакам-шарыкам. Акцыя працягнецца до 1 сакавіка. Евгения Мороз, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».